Вітаю вас, гэта пара, аўтар Еўген Волошин. Вайсковая рыторыка Лукашэнкі. Вось гэтае дэманстратыўнае вайсковае прыгатаванне на мяжы з Літвой. Для чаго праводзіцца гэтая інфармацыйная аперацыя? Вось гэта самае цікавае. А гэта інфармацыйная аперацыя, і з яе ўжо сёння можна зрабіць высновы, што рыхтуецца ў Беларусі. Значыцца, чым нас спрабуе карміць лукашэнкаўская прапаганда? Фюрер едзе, наведвае вайсковыя вучэнні на мяжы з Літвой, правярае копы, размаўляе там з генераламі, звычайнымі вайскоўцамі, дэманстратыўна паказвае вайсковыя прыгатаванні. Кажа, што ось тут на нас могуць напасці, трэба трымаць абарону, мы ж вось толькі за абарону. Пагражае, што па прамой ад таго месца, дзе ён знаходзіўся, 40 кіламетраў плюс і Калінінград, ну ці Каралявец, як правільна гаварыць па-беларуску. Ну і што все, калі расслабімся, все на нас будзе нападзенне, правакацыі там і гэтак далей. Ну як гэта ўспрымаецца на захадзе, як канкрэтнае вайсковае прыгатаванне, канешне. Людзі з дэмсілаў таксама папярэджваюць пра вайсковыя рызыкі, дзеляцца там рознага кшталту інсайдамі, што вось рыхтуецца рэальна да нападу на Балтыю. Ну, пра гэта, напэўна, нельга не казаць. Это рэальная рызыка поўнамаштабнай вайны ў Беларусі, а тут яшчэ ядзерная зброя. Наступствы могуць быць вельмі сур'ёзныя. Ну і як на гэта рэагуюць, уласна, у Літве? Я пагутарыў з вельмі дасведчаным палітыкам, які ў палітыцы даўжэй за Лукашэнку, гэта Эмануэліс Зінгерэс. Чалавек, дзейны дэпутат Сейма Літвы, прадстаўнік Літвы ў еўраструктурах, спецдакладчык, і вось што ён кажа. В Литве даже дивизии нет собрано. Вы можете представить? Нет дивизии. Ну, теперь будет несколько тысяч немецких войск, 1500 американцев. Этот бред, что маленькая Литва с 2 миллионами 700 тысяч населения будет на кого-то нападать, это, вы знаете, даже не вызывает смех. Мы на это смотрим как на такое нылое мычание где-то около наших границ. Я слышал, что он дал указ стрелять любого, который перейдет границу, даже случайно. И, слава богу, теперь есть проволока, и никто случайно границ в Беларуси приходить не будет. Мы просто даже не подаем знаков, что нам это даже интересно, то, что он там говорит. Потому что за нас ответят уже не мы, а весь союз НАТО. Так что я не думаю, что он подпишет себе приговор. Вы не думаете, что Путин вот в этот момент, покуль заходний свет не подрыхтованы, ну, может поспробовать с белорусской территории напасть на Литву? Нет, мы не думаем, потому что ответ НАТО последует не через 2 недели, а моментально. Об этом было объявлено во время 12 июля саммита НАТО. На любую агрессию против восточных границ ответит всей мощью НАТО моментально. НАТО готовится к моментальному ответу и следит за движением каждой военной машины, каждого самолета на территории Беларуси. То, что бормотает этот ваш неизбранный человек, для нас проходит мимо ушей. Мало что он говорил, когда он говорил. Самое худшее, что ваши люди сидят в тюрьмах. Ну, я по-іншаму стаўлюся да Лукашэнкі. Я не лічу, што гэта барматанне, мармытанне, там, і мычанне. Ну, там, і спроба зацэментаваць рэжым. Я лічу, што Лукашенко это, канешне, здраднік, няма пытанняў, здаў Беларусь, злачынца, вайсковы злачынца. Ну, але это дасведчаны ў палітыцы чалавек, які з'еў не адну рыбку, так бы мовіць, цёрты калач. І такога кшталту навязлівай інфармацыйнай аперацыі не праводзяцца проста так, і накіраваныя яны нават не на ўнутраны электарат Лукашэнкі, там, на рэжым і гэтак далей, а на знешні вектар. На захад якраз таки. І вось я хочу падзяліцца варыянтамі, для чаго праводзіцца гэта інфармацыйная аперацыя. Самы відавочны варыянт, што Лукашенко баіцца. Ён ведае пра планы Пуціна, што праз некалькі месяцаў
У Беларусь будзе ўведзены расійскі вайсковы кантынгент буйны, ну і пачнецца вайсковая агрэсія ў бок Балтыі. Ну а вайсковая агрэсія это поўнамаштабная вайна на беларускай тэрыторыі. А што калі НАТО адэкватна адкажа на гэтую вайсковую агрэсію? Ну і все, это вайна, гэтыя наступствы яны могуць проста скавырнуць, сажраць Лукашэнку. Ён баіцца. Ён зараз на паказ выставляе вайсковыя прыгатаванні, каб на захадзе адэкватна падрыхтаваліся. Ну і все, і Пуцін не сунуўся, так, з вайсковай агрэсіяй у бок краін НАТО. Дарэчы, вось гэтыя інсайды Валеру Сахашчыку, у гэтым жа зацікаўленыя, перакананы, і беларускія вайскоўцы. Яны зліваюць там вайсковае прыгатаванне, інфармацыю пра гэта, каб это выйшла якраз такі на захад, каб тут прадпрынялі адэкватныя меры. Пуцін не сунуўся. Ну і все, і вайна, яна вось будзе адтэрмінаваная ў часе. Хоць перспектывы такія, што як ні круці, калі не на бліжэйшыя месяцы, то все адно хутка, ну там праз некалькі год, но все адно это адбудзецца. Але лепш гэтую перспектыву адтэрмінаваць, так, пражыць даўжэй, так бы мовіць. Другі варыянт, што насамрэч яны, это такая маскіроўка, яны паказваюць, значыцца, вайсковую падрыхтоўку на межах з Літвой, а насамрэч збіраюцца нападаць на Украіну. Ну глядзіце, ну ва Ўкраіне сітуацыя складаная, дайшло до таго, што снарадны голад і нават абараняцца складана, і расейцы наступаюць і лапік за лапікам бяруць тэрыторыі. Ну і саслабленая Украіна, на жаль. І калі эта дынаміка зменіцца, незразумела, захад раскачвацца все не збіраецца, належную зброю ва Ўкраіну не дастаўляюць, шмат рыторыкі, заяваў пра намеры, але нічога не робіцца. Многое залежыць ад ЗША, там выбары, там до конца года просто нічога не свеціш, нічога не будзе такого, каб дынаміка змянілася. І гэта спрыяльны момант для новага наступу, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі, таму што Кіеў блізка. І можна зноў паспрабаваць рэалізаваць тое, што не змаглі ў 22-м годзе, толькі ўжо іншымі спосабамі, проста мясной ардой ціснуць і праціскаць вось гэты украінскі фронт, украінскіх абаронцаў. У іх праблема, у іх не могуць арганізаваць мабілізацыю. Шмат размоваў пра гэта, дагэтуль не прынятае адпаведнае заканадаўства. Украіна саслабленая, таму могуць нападаць на Украіну. Дарэчы, я не буду там казаць пра вайсковых экспертаў, тыя ўжо напамыляліся вельмі сур'ёзна і баяцца там лішняе сказаць. Но я скажу пра дасведчаных ваякаў. Вось Максім Жорын, кіраўнік 3-й штурмавой брыгады, экс-камандзір Азова. Ён канкрэтна кажа, што чытаецца варыянт паўторнага наступу з тэрыторыі Беларусі. Што Пуцін не будзе шкадаваць беларусаў, што ён ставіцца абсалютна да этой тэрыторыі як да плацдарму, а да беларусаў гэтак жа, як і да буратаў. І не толькі наступ з нашай тэрыторыі, але і войскі беларускія пад прыцэламі заградатрадаў могуць кінуць у бой і мабілізацыю арганізаваць. А таксама Жорын кажа, што абсалютна магчымы варыянт наступа як на Украіну, так і на Балтыю адначасова, што для гэтага спрыяльны час. І я таксама абсалютна дапускаю, што нешта падобнае можа адбывацца. Но вайсковае прыгатаванне ў Беларусі, вот і Лукашенко паказвае, і Валер Сахашчык расказвае пра інсайды з Генштаба. Дарэчы, давайте прыгадаем вось пра гэтыя інсайды. Я получил инсайды из Генерального штаба Республики Беларусь о том, что разрабатывается операция на территории Литвы. По крайней мере, обсуждение этой задачи идет, проработка этой задачи идет. Это выходит за рамки общепринятых документов, норм. И это, конечно, тревожит. Кроме этого, что для меня является чем-то немножко выходящим из ряда вон, это развертывание белорусских войск, которое происходит сейчас у литовской границы. Всегда все мероприятия боевой подготовки, включая любые учения, проводились в пределах полигонов. Сейчас почему-то 19-я отдельная механизированная бригада выполняет мероприятия не на полигоне, а на территории, непосредственно примыкающей к границе. Такой тревожный сигнал для меня, потому что именно это происходило перед началом полномасштабной агрессии России против Украины. Кроме того, что я уже сказал, это
усиление мостов на маршрутах движения к литовской границе, это широкие обсуждения в военных и военно-политических кругах России о допустимости применения ядерного оружия, это наличие ядерного оружия на территории Беларуси, это прогноз хода военных действий России против Украины и последствий такого хода, ну и масса других вещей, которые, может быть, каждый элемент в отдельности и не вызывает большой тревоги, но все вместе наталкивает на очень тревожные мысли. Спадар Валер, вы сказали про реновацию гэтых вайсковых мостов. Вы можете конкретизовать, где тыя мосты находятся? А я могу после эфира выслать координаты, мы кому-то из ваших коллег уже высылали. Ну, есть у нас координаты нескольких объектов, мы поделимся. Як вы лічыце, калі можа адбыцца такі напад? По времени, когда это могло бы быть, ну, по той информации, что имею я, речь может идти, ну, о середине либо второй половине лета этого года. Што гэта азначае для нас, для беларусаў? Ну тое, што пазбегнуць вайсковай эскалацыі не атрымаецца. От сапраўднай вайны, а можа быць поўнамаштабнай вайны. І адбыцца это можа быць хутка. Вось Сахашчык кажа пра сярэдзіну лета, канец лета, вот прыкладна пра гэты перыяд. А выданне «Політіко» папярэджвае, што расейцы рыхтуюць свой контрнаступ ва ўкраіне, вельмі небяспечны для украінцаў, з рызыкамі, што могуць прарываць фронты, таксама ўлетку. І вось все гэтыя працэсы ўзаемазвязаныя і можа пачацца. Я хачу пагутарыць пра яшчэ адзін аспект, псіхалагічны аспект датычна Лукашэнкі. Зараз ён відавочна, на паказ, выкарыстоўвае тэхналогіі татальнай хлусні. І калі хлусіш вось так упэўнена, шчыра і відавочна, знаходзіцца, на жаль, шмат адэптаў, якія вераць, а сярод гэтых адэптаў таксама людзі высокапастаўленыя за мяжой і людзі з пагонамі. Надо, чтобы они понимали, что отсюда угрозы им не будет. Но если дернутся, ответим. Мы очень серьезно ответим. Мы им показываем, что мы не собираемся на них нападать. Мы выстраиваем здесь систему обороны. Нам не надо нападать на них. Я однажды уже это сказал. Слушайте, если не бешеные, а умные люди и мозги в головах есть, они же должны понимать, нам дай Бог, цитата, то, что я когда-то говорил, дай Бог разобраться с Украиной. Мы не атакуем, мы ничего не делаем, они нас провоцируют, чтобы мы ответили. Они заинтересованы в развязывании этой войны. Глупые абсолютно люди. Всерьез думаю, что мы тут с россиянами пытаемся или нападем на них. Противотанковые рвы зачем роют? Мы же не собираемся туда идти. Мы нет. Любая подготовка к войне и война, к сожалению, для кого-то, это экономическая выгода. Но мы расслабляться не должны. Мы уверены, что если мы где-то успокоимся, они на нас нападут, это абсолютно точно. Но мы-то туда не собираемся идти. Совершенно нет, товарищ президент. Ну, чтобы мы упрощенно к этому не относились, мы должны точно знать, чего они хотят. А сколько у нас все время они вякают про эти Сувалский коридор, сколько тут километров до России, до Калининградской области от наших границ? Ну вот, там 42 километра. Это напрямую если, 40. если по прямой, а если по границе, около 90. Практически ничего. Зря они себя так ведут. Ну, мы помнім, як неаднойчы Лукашенко гаварыў, ёсць шмат відэа, нават ставіць не буду, што ніколі не будзе наступу на Украіну з беларускай тэрыторыі. Яму многія верылі. Верылі людзі ў пагонах, людзі з палітычных элітаў Украіны. Да апошняга верылі і не былі на 100% падрыхтаваныя да гэтага наступу, а гэта здарылася. Таму Лукашенко выкарыстоўвае тэхналогіі татальнай хлусні і ўвогуле ягоныя многія словы. Яны проста сэнс можна развярнуць на 180 градусаў, пабачыць праўду, но вось пра тое, што нападу з тэрыторыі Беларусі не будзе. Значыцца, абсалютна рэальны гэты напад, і ён рыхтуецца. Тое, што ён кажа, што яны з Расіяй ніколі не абмяркоўвалі наступ там на Балтыю. Это азначае, што размаўляюць пра гэта і рыхтуюцца да такога наступу. Тое, што гавораць, што на Захадзе разумеюць толькі мову сілы, ну хто, якую сілу дэманстравалі там палякі і літоўцы
нейкія агрэсіўныя намеры, такога ніколі не было. Это ж Лукашенко міграцыйны крызіс арганізаваў і ядравай зброяй пагражаў. Таму это азначае, што Лукашенко, Путин — это не дамоваздольныя людзі, ніякіх дыалогаў, перамоваў. Ну, яны самі на это просто не пойдуць. Тое, што ён гаворыць, корміць беларусаў словамі пра мір, што нам вот нужен мір. Ну, мір нужен, і Лукашенку ён патрэбен, каб ён у сітуацыі міру пэўнага мог даскону сядзець на троне. Ну, это азначае, што рыхтуйцеся, што міру не будзе. Ну і што яны там вот на захадзе будуць нас увесь час напружваць. Значыцца, Лукашенко з Пуціним будуць напружваць беларусаў па поўнай праграме, і рызыкі вельмі сур'ёзныя. Вы ведаеце, што можна ўвогуле ў этой сітуацыі параіць беларусам? Вот мне пішуць, што нам рабіць? Ну вось палякі ўжо выпусцілі сайт на выпадак вайны, што рабіць пры ядзернай пагрозе, там хімічнай пагрозе, калі пачнецца вайна, пачнецца наступ, што прадпрымаць, цэлы сайт выпусцілі. У Польшчы, ну не проста ж так это робіцца. Тут простыя рэчы можна параіць. Ну трэба шукаць месца, дзе можна схавацца, калі ракеты раптам паляцяць. Нейкая больш-менш бяспечная. Трэба мець нейкія стратэгічныя запасы ежы, якая не псуецца, я не ведаю, там кашы, тушонкі, нейкія газавыя гарэлкі з такімі вот паходнымі балончыкамі вось такога памеру, ну мець штук 10 у запасе, так, каб можна было ежу прыгатаваць. Калі ёсць будзе магчымасць кудысьці эвакуявацца, на захад наўрад ці будзе такая магчымасць. Ну тым не менш, трэба мець рабочы транспарт, і трэба мець некалькі каністраў паліва. Вось што можна параіць. Трэба мець таварышаў, з якімі можна будзе аб'яднацца для сумесных дзеянняў. Увогуле ёсць план, што рабіць. Ну, дэталі гэтага плана будзем раскрываць толькі па меры паступлення праблемаў. А зараз беларусам трэба разумець, што вайна можа прыйсці на нашу зямлю вельмі хутка. Трэба рыхтавацца да найгоршых сцэнароў, паверце мне. Я ў заварухах бываў у апошнія гады, шмат што бачыў. І абсалютна перакананы, от мяне уратавала толькі тое, што я рыхтаваўся да найгоршых сцэнароў. Но да самых нават апакаліптычных сцэнароў трэба ставіцца як да магчымай рэчаіснасці, і трэба ўсвядоміць, што мы ў вельмі небяспечнай сітуацыі. Вы ведаеце, калі не прама зараз, ну праз год, ну праз некалькі год справа ідзе да вялікай рэгіянальнай вайны, а Беларусь у эпіцэнтры. Ну это азначае, што все. Трэба рыхтавацца да найгоршага, не проста там, што можа эканоміка ляснуць. Да поўнамаштабнай вайны, паглядзіце на Украіну, ну, страцілі сотні тысяч людзей. І это азначае, што падобнае, калі не горшае, можа адбыцца і ў Беларусі. І трэба быць маральна да гэтымі гатовымі і ўжо рыхтавацца і ў фізічным сэнсе да самых сур'ёзных рызык. На жаль, такая рэчаіснасць да сустрэчы.